Пытанне сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна, а таксама фінансавага стану прадпрыемстваў і арганізацый за 2 месяцы бягучага года разглядаліся на мінулым тыдні на пасяджэнні раённага выканаўчага камітэта пад старшынствам Александра Бойка. У ходзе пасяджэння шэраг кіраўнікоў былі прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці за невыкананне даведзеных прагнозных паказчыкаў па выніках студзеня і лютага бягучага года. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Выкананне прагнозных паказчыкаў – гэта асноўнае пытанне, на якім акцэнтаваў асаблівую ўвагу кіраўнік раёна Александр Бойка. Штомесяц райвыканкамам вядзецца аналіз іх выканання прадпрыемствамі і арганізацыямі нашага раёна. Аднак на сённяшні дзень вынік не радуе. Напрыклад, дапусцілі зніжэнне аб'ёмаў прамысловай прадукцыі РУП-17 і кіруючая кампанія холдынгу «Магілёў-Абллён». Рост складскіх запасаў адзначаецца ў заводах газетнай паперы, а Данон-Шкло і Александрійская знізілі аб'ёмы вытворчасці. Прычын таму шмат, аднак, як адзначыў старшыня райвыканкама, кожны з кіраўнікоў нясе персанальную адказнасць за сваю працу. І для таго, каб вынік радаваў, неабходна ў першую чаргу з усёй адказнасцю і ініцыятывай падысці да праблемных пытанняў. За невыкананне прагнозных паказчыкаў па выніках 2 месяцаў бягучага года шэраг кіраўнікоў былі прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Некаторым быў дадзены пэўны час для ліквідацыі недахопаў. Таксама на пасяджэнні былі разгледжаны пытанні вытворчасці малака гатунку экстра, захаванасці маладняку, эканоміі вулічнага асвятлення і многія іншыя.